Кася, каракатица. Ну і назва каракатица. Так, до речі, яна уміє чорнила випускати і кольори міняти. Подкрадеться ближей і як схопить. А ось я! Привітання усім! Кася, Лесик, а що з вами? Ну ти нас і наполохала, Марго. Ми тут тільки що каракатицю розглядали у комп'ютері. Такий дивний молюск. Ось би його на свої очі убачить. А давайте відправимося на дослідження морських глибінь на подводній лодці Тібо-Тіскафі. Як здорово, як здорово, як здорово! Такого у доброранку я ще не було. О, лепш на батискафі. Ён падобны на подводную лодку, толькі менш по памерах. А ми што, гэтыя вялізныя, як іх аквалангі, будем апранаць, і каб дыхаць было чым, так? Не, Кася, і на подводной лодцы і ў батискафе дастаткова кіслароду ўнутры. Абыдземся без аквалангаў. Ой, тады добра, а то я ўжо хвалявацца пачала. Так, команда даследчиков морских глибінь до подводного опускання готовые? Готовыя! Тады пачинаем опускання. Ой, нешта ў мяне вушы заклала. Гэта, Кася, ад перападу атмасфернага ціску. Зараз пройдзе. О, ужо прайшло. Як тут пригожа, ніби у казці. І рыбкі незвычайныя. Я такіх у нашым возеры не бачыла. Прывітанне, каня-гарбунок! А мне дык марскі коннік нагадвае фігуру шахматнага коня. Ага, падобны. А гэта што, марскі вожык? Правильно! Вожыкі гэтыя бываюць і шэрыя, і фіялетавыя, і нават зялёныя. Ого! Я і не ведала, што марскія вожыкі такія моднікі. Глядзіце, на нас нейкая аладка плыве. Не аладка, а электрычны скат. Электрычны? Як гэта? На батарэйках ён ці што? Можна і так сказаць, бо скаты могуць выпускаць электрычны зарад. Бубух! О, а я і не спужалася ніколечкі, ось. Доследчики морских глубинь, слухай мою команду. Наше морское подорожье на сегодня заканчивается. О, і што, вяртаемся назад? Ну вось, а я, можа, не хацела вяртацца. І я не хацеў. Ты на што, Марго, наша падарожжа на самым цікавым месцы спыніла? Я подводное подорожье спынила, каб абвясціць подорожье паветранае. А гэта як? Ляцім разом з Віпа ў Італію. Сябры, вы з намі? Ой, вядома, можна было і не пытацца. Траляляры, траляляры, спяваю вам, мае сябры. Ля-ля-ля-ля. Я вот што падумаў. Пасля такіх насычаных падарожжаў трэба падсілкавацца салодзенькім. А Марго дзе? А зараз прыйдзе. Не супраць я падсілкавацца, настрою лепшага набрацца. Кася, ты чаго? Я нічаго, я гульню новую придумала, спявальную. Не гаворыш, а спяваеш тое, што хочаш сказаць. Спяваеш? Так, быццам бы опера. Атрымліваецца вельмі прыгожа. Ты сам паспрабуй. Ну? У мяне голасу няма. Тут голас не галоўнае. Тут галоўнае пачаць. А потым і спыніцца цяжка. На сабе праверла. Так. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, каштуйся, Катя, ну а я спяваць я буду тру-ля-ля. Здорово! У мяне атрымалася. А я табе казала, мы нібы оперныя артысты. Усім мы раім так рабіць, вясёлы ранак каб стварыць. Артыстамі сябе уявіць. Ага, давай разам. Траля-ля-ры, траля-ля-ры, нібы артыстам мы сябры. А у нас, я гляжу, ранішнія спевы. Гэта Касіна ідэя. Класна атрымліваецца. Далучайся, Марго. Трэба проста спяваць, што хочаш, і ўсё.
паспрабую. Можа, хопіць нам спяваць, а пачнем мы танцаваць. Танцевать? І не проста танцаваць, а танцаваць на каньках, як сапраўдныя фігурысты. Вы не супраць мультыплікацыйных танцаў? Мы за! Сябры, а вы з намі? Я не сумнявалася. Тады уважливо глядите и запоминайте не только танцевальные элементы. Ты хочешь сказать, что потым мы мультивикторину провядзем? Цудоўная ідэя. Дзяўчынкі і хлопчыкі вельмі любяць нашы віктарыны. Праўда, сябры? Калі ўсе за, мы запрашаем усіх на мультыплікацыйна-музычны урок. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два. Ой! Давай я тобі допомогу, починаюча фігуристка. Ну ось, гузак набіла. Нічого страшного. Коли ты тут на лапах не трымайся, уяўляю, что с тобой на катку будет. Лесік без падзенняў катацца не навучышся. Галоўнае не здавацца. А я і ніколі не здамся. Як мішка з мультика. Хутка вы мяне не пазнаеце. Я ўпэўнена, Кася, што ў цябе ўсё атрымаецца. А зараз віктарына па мульціку? Пачнем з разміначных пытанняў. І можна я першым сваё пытанне задам? Слухаем цябе, Лесік. Пытанне няпростае. Ці запомнілі вы, якое прозвішча было ў мядзведзяў дзеда і ўнука? Прозвішча. Я не запомнила. Кася, паспрабуем разважаць лагічна. Мядзведзяў часта як называюць? Ну як? Косалапікамі, таптышкамі і чым яшчэ? Тады, можа, прозвішча ў іх было Таптыгіны? Што? Што вы кажаце, сябры? Мне таксама Таптыгіны больш падабаюцца. Лесік, у мяне ёсць адказ. Прозвішча ў мядзведзяў з мультика было Таптыгіны. І гэта правільны адказ. Ура! Дед и внук Топтыгины. Просьба до весны не беспокоить. Все ясно. А наступне разміночне пытанне ад мяне. Слухайте уважліва. Што начапіў Міша на спіну і жывот, калі другі раз прыйшоў на каток? Не пытанне, а легкотня. Гэта былі подушки. Правильно, Лесик. Привет! Неужели убежал? Уговорил деда. Ну и правильно. А это зачем? І трэцяе пытанне для вас, хлопчыкі і дзяўчынкі. Яно ад мяне. Напішыце і намалюйце нам персанаж, у вобразе якога танчыў Міша на зімовым свяце ў мульціку «Дзядуля і внучак». Свои листы, сябры, досылайте нам ці по поштовым адресе. Город Минск, улица Макаёнка, 9. Ці на электронны добраранок ТВ /gmail.com. Программа «Добраранок». Пераможцы абавязкова атрымаюць прызы ад нас і часопіса «Рюкзачок». А зараз што будзем рабіць? А зараз падвядзенне вынікаў віктарыны па мультфільму «Рукавічка». Нагадваем пытанне, на якое неабходна было даслаць нам адказ. Якой пароды быў сабака, які сидзеў у журы спаборніцтваў? І вядома, гэта быў бульдог, самы важны і з медалямі. Два пераможцы. Лесік, называй імёны шчасліўчыкаў. Называю. Пераможцамі на гэты раз сталі Марыя Кірыловіч з вёскі Ляскавічы Брэсцкай вобласці і Антон Флідер з Бабруйска. Та-дам! Мы віншуем вас, Марыя і Антон. І чакайце ў хуткім часе ад нас і часопіса «Рюкзачок» невялікія прызы. А цяпер Што? надышоў час у школы і дзіцячыя садкі збірацца. Жадаем вам цікавага і насычанага дня, сябры! А яшчэ абавязкова вясёлага! Не забудзьцеся, мы сустракаемся з вамі, як заўсёды зранку. У нашым добраранку! Да сустрэчы!